ранку! Самой цудовной раницы жадаем вам мы. Кася, Лесик і Настя. Прислухайтеся, коли ласка. До чого? Ви що, нічого не чуєте? Машины за окном шумят, да усё. Значить, ви добре не прислухалися. Сябры, а вы что зараз чуете? Посадите хвилинку, тихо-тихо. Можна навіть заплющити очки. Давайте зробимо те, що нам пропонує Кася. Усі почули шум мора. Мора? Я зусім інше почув. Не мора, а що тоді? Послухайте, коли ласка, ще раз. Усе почули, як співають птушечки? Ой, а мені подалися зовсім інші гуки. І які? Мені здалося, що ніде йде дощ. Ух ти! Ми разом прислухалися, але почули різні гуки природи. Чому так відбувається? Тому що ми вельми жадали почути різне. І ось наші жадання здійснилися. А мені здається, що я одразу чую і море, і птушок, і дощ. А яшчэ вельмі летнія гукі. Гэта дзіцячы смех. Правильно, зараз же канікули. Можна веселитися і сміятися кольки завгодно. А яшчэ падчас летніх канікул можна глядзець мультфільмы вялікай кампаніяй. Наприклад, усім добра ранка. Ага. Давайте зараз же гэта і зробім. А ці усі навчилися плавати. Навчитися плавати – справа часу. Спочатку з кругом для плавання чи зі спеціальною дошкою, а потім не зауважите, як попливете самі. Толькі перш-наперш трэба вывучыць, дзе можна плаваць. Галоўнае, на рэчку ці возера абавязкова адпраўляцца з дарослымі. Нават калі вы будете запэўніваць іх, што хвалявацца не трэба, і вы добра плаваеце. Да вады падыходзьце толькі з дарослымі. Гэта запомнілі? І яшчэ плаваць можна там, дзе дазволена. Нават калі ўсе гавораць, што каля берага зусім не глыбока, не заходзьце ў ваду. Запомніце, знаку дазволу няма, ісці ў ваду забаронена. Таму што ў адным месцы можа быць не глыбока, а праз крок вялікая глыбіня. І ў рацэ з хуткім цячэннем лепш не плаваць. І калі ласка, у моцную спякоту не будьце доўга пад сонейкам. Не забывайцеся на кепкі і панамкі. Я на такую прыгажосць ніколі не забываюся. І я нават не ўяўляла, што мары могуць быць аднолькавымі. І як ты гэта высветліла? Вельмі проста. Атрымала малюнак ад юнага мастака Валерыі Ляхінай з горада Жлобіна Гомельскай вобласці. І пра што марыць Лера? Лера піша, што ёй хутка 6 гадоў, і яна вельмі жадае убачыць мора. Гэта яе мара. Ой, на малюнку столькі парасонаў ад сонейка, што мы ўсім добраранкам тут змесцімся. Ага. Ды і саму Лерачку запросім у нашу кампанію. А калі мы назагараемся, ды накупаемся ў моры, усёй вялікай кампаніяй можам трошкі пападарожнічаць на карабліку. Ды пад вялікім ветразем. Ага. Можам уявіць сябе старажытымі падарожнікамі, якія на караблях з ветразем адпраўляюцца ў кругасветнае падарожжа. Дзякуй, Валерыя, за твае малюнкі. Яны дапамаглі нам памарыць гэтай раніцай. Абавязкова чакай невялікі падарунак ад нас і часопіс «Рюкзачок». А зараз мы дарым усім наш летні мультфільм. А давайте наладзім летнюю віктарыну. Толькі пачнём з чаго-небудзь смачнага. Згода. Хто першы? Я. Слухайте уважліва. Чырвонае цельца, каменнае сэрца, вінная на смак, а завецца я. Усе здагадаліся, пра якую ягаду ідзе гаворка. І гэта салодкая чырвоная вішня. Дарэчы, вельмі карысная. Лесік, цяпер загадвай сваю загадку. І ў 100 год я малады.
Маё насенне жалуды. Калі б мы былі маленькімі парсючкамі, мы б з задавальненнем паласываліся смачнымі жалудамі. Але мы не парсючкі і лёгка дадзім адказ. Лесік загадаў моцнае дрэва дуб. Правильно! У цені яго лісця цудоўна адпачываць падчас летняй спёкі. Адгадваем далей? Настя, цяпер твая чарга. Слухайце, сяміколерная стужка в небе выгнулася дужкай. Што гэта? Усе здагадаліся? Бачылі такую дужку ў небе? Вядома, гэта вясёлка. І ўсе ведаюць, калі яна з'яўляецца. Адразу пасля летняга дожджыка. Ага. Прапаную зараз паглядзець мультфільм, а хто жадае, можа паўтарыць усе колеры вясёлкі. Дзяўчынкі, мне трэба бегчы, Куды? прабачце. А мы? Куды ты так спяшаешся? Адразу пасля добрай ранка мы з Касі складзем табе кампанію. Прабачце, але вы можаце толькі перашкаджаць. Хто? Мы? Нікому яшчэ не перашкаджалі. А ты, Лесік, нешта цямніш. Зараз я ўсё высветлю. Глядзіце, мне прыйшло запрашэнне. Якое ж гэта запрашэнне? Гэта малюнак? Гэта малюнак запрашэння. Глядзіце, тут усе хлопчыкі добрай ранка. Так, я, Ваня і Ілля. Нас запрашаюць на конкурс хлопчыкаў-разумнікаў. І трэба зараз жа бегчы. Лесік, ты ж зусім не трэніраваўся. Чаму? Мне здаецца, я вельмі трэніраваны. А якія там будуць пытанні? Самыя розныя і амаль усе з падвохам. Ну, табе да такіх пытанняў не прывыкаць, Лесік. Таму мы за цябе спакойныя. Лесік, а давай мы з Настей поедем разом з вами. Навошта? Ну, мы будем за вас болеть, придумаем кричалки и станем размахивать великими помпонами. Оле, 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 оле! Лесик, Ваня, Илья чемпионы! Лесик, Ваня, Илья чемпионы! Нават не ведаю. Толькі калі вы не будете так моцна крычаць. Мы будзем трошкі цішэй, але абавязкова прыдумаем свой танец. Кася, пачынай. Добра! Оле, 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 оле! Ну як? Дзяўчынкі, вы самі павінны ў якім-небудзь творчым конкурсе выступіць. Гэта мы з задавальненнем, яшчэ і заспяваем. Ну што, бярэш нас з сабой? Бяру, вы ж не адчэпіцеся. Лесик, ты хотел сказать, что с нами вы будете более упэўнена выступать? Менавіта так. Тады давайте збірацца. Толькі дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не проспите!